Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, спадзяюся, ўжо ўсе паспелі памыць тварыкі і ручкі. Ой, я гляджу, некаторыя нашы гледачы не вельмі любяць умывацца. Ды ну, тобі падалося, Кася. О, добра, калі так. Між іншым, у мяне ёсць знаёмая малпа, якая можа падаць прыклад, як трэба мыць рукі. Малпа, якая мые рукі? Гучыць дзіўна. Але факт. Лесік, тады і нас пазнаём з гэтай малпай. Мы таксама хочам здзівіцца. Калі ласка, глядзіце і бярыце прыклад. Дзяўчынкі, знаёмцеся, арангутан Сандра. Ой, якая сімпатычная. А яшчэ, напэўна, самая ахайная з усіх суродзічаў. Сандры вельмі падабаецца чысціня. Ого, паглядзіце, як старанна малпа намыльвае лапы і трэ. Дакладна не ўсе дзеткі так ставяцца да гігіены. Хаця гэта вельмі карысна. Калі мыць рукі па 20 секунд, з іх змываюцца ўсе мікробы, якія могуць выклікаць захворванні. Атрымліваецца, Сандра хоча быць не толькі чыстай, але і здаровай. Які цудоўны прыклад малпа падае ўсім, хто ўбачыў гэта відэа. Між іншым, для чалавекападобных такія паводзіны не рэдкасць. Яны мыюць рэчы і ежу, ім падабаецца гуляць у вадзе, а таксама мыцца, асабліва ў мыльнай пене. Але Сандра мые лапы доўга і вельмі старанна. Цікава, хто навучыў жывёлу так рабіць? Вучоныя называюць гэта перайманнем. Малпа з цікаўнасцю назірала, як персанал мыецца, а таксама чысціць і прыбірае тэрыторыю. Хочаш сказаць, Лесік, што акрамя асабістай гігіены Сандра задавальнення прыбірае свае вальеры? Менавіта так. Уборка – адзін з любімых заняткаў малпы. Вось дык цуд. Многія дзеткі не любяць прыбірацца ў сваіх пакойчыках, а Сандра любіць. Думаю, усе бацькі не вельмі ахайных дзетак павінны пазнаёміць іх з малпай чысцюляй. Правільна, дзеткам стане сорамна, і яны выправяцца. Ведаеце што, сябры? Што, Кася? Вы тут пакуль пабудзьце з гледачамі, а я збегаю на хвіліначку ў свой пакойчык. Кася, навошта? Я збіраюся дзеткам ранішні мультфільм уключыць. Вось і выдатна. Глядзіце мульцік. А я, здаецца, забылася ложак заслаць. Пайду праверу і хуценька вярнуся. Прыклад Сандры падзейнічаў. А вы, сябры, паспелі ўмыцца і заслаць ложачкі? Малайцы, тады глядзім мультфільм. Сябры, вы ведаеце выраз «выйсці сухім з вады»? Я чула. І я. Так гавораць пра таго, хто зрабіў нешта дрэннае, а яму за гэта нічога не было. Малайчына, Кася. Гэты выраз звычайна прымяняецца ў пераносным сэнсе. А чаму ты зараз узгадаў гэты выраз, Лесік? Таму што хачу пазнаёміць усіх з незвычайнай істотай, якая літаральна выходзіць сухой з вады. Хіба гэта магчыма? Вядома, калі мы з вамі апынёмся ў вадзе, намокнем. А хто не намокне? Адна вельмі сімпатычная і дзіўная жывёла. А вось і яна, вадзяная землярыйка, ці яшчэ яе называюць кутора. Ой, міленькая, нагадвае мышку. Лесік, поўсці куторы прыгожая, бліскучая, але зусім не выглядае чароўнай. Я згодная з Веранікай. Як жа гэтая землярыйка выходзіць сухой з вады? А сакрэт якраз у яе поўсці. Яна вельмі густая. Калі кутора плыве, паміж шарсцінкамі захоўваецца шмат маленечкіх бурбалак паветра. Яны і не даюць поўсці намокнуць. А кутора любіць плаваць? Так, і плаваць, і нават ныраць. Хаця і на сушы адчуваю сябе выдатна. Вось гэта дзівосы. О, я прыдумала. У нас, дзякуючы табе, Лесік, загадка атрымалася. Сёння абавязкова сяброўкам загадаю. Якая загадка? Хто можа выйсці сухім з вады? Складана здагадацца, Кася. Падрыхтуй падказкі. Добра. Падкажу, што гэта хтосьці з жывёльнага свету. А калі твае сяброўкі ўсё роўна не здагадаюцца? Ну і што? Зато і ўсе даведаюцца пра такую цікавую істоту. Ты
Ты малайчына, Кася, здорово придумала. І заслуговуєш паглядзець яшчэ адзін цікавы ранішні мультфільм. Я сапраўды малайчына, таму запрашаю ўсіх да прагляду, сябры. Сябры, адкажыце, вы любіце цыбулю? Я люблю. Яна вельмі карысная, і ў салаты яе дадаваць смачна. Шчыра кажучы, мне не вельмі падабаецца смак цыбулі. А чаму ты пытаешься, Кася? Хочаш нас цыбулей пачаставаць? Не здагадаўся, разумнік. Я хачу запрасіць вас у вельмі незвычайнае падарожжа. У падарожжа? А цыбуля пры чым? Зараз самі ўсё ўбачыце. Зацікавіла, Кася. Паляцелі. Кася, у якой краіне мы апынуліся? У казачнай? Не, мы у Японіі, на цыбульным востраве. Ты ўпэўнена, Кася, што гэта сапраўдны востраў, а не дэкарацыя да нейкага казачнага фільма пра цыбулю? Абсалютна. Справа ў тым, што ў Японіі вельмі вялікая цікаўнасць да гастранамічнага турызму. А што гэта значыць? Што людзі едуць кудысьці не толькі паглядзець на прыроду ці славутасці, але і пакаштаваць розныя стравы. Правильно, разумнік. Менавіта месцам гастранамічнага турызму і з'яўляецца японскі востраў Авадзі, які неафіцыйна называюць каралеўствам салодкай цыбулі. Значыць, тут вельмі любяць ласавацца гэтай гароднінай? Так, востраў праславіўся дзякуючы салодкай і смачнай цыбулі, якую тут вырошчваюць. Салодкая цыбуля? Гучыць нязвыкла для нас. Цікава, чаму так атрымалася? Таму што клімат на востраве Авадзі вельмі цёплы, а зямля багатая мінераламі. Я гляджу, цыбуля тут паўсюль. Сапраўды, яе можна ўбачыць і ў меню рэстаранаў, на шыльдах і нават на вопратцы. Сапраўдны востраў Чапаліна. Любімая гульня тут дастаць некалькі цыбулін для гатавання стравы з аўтамата, з якога ў нас звычайна выцягваюць цацкі. Як моцна мясцовыя жыхары захапіліся цыбульнай тэмай? Наведвальнікі вострава могуць прымерыць цыбульныя парыкі, сфотаграфавацца са статуямі цыбулін і нават паслухаць канцэрт на раялі, на якім намалявана цыбуля. У такім асяроддзі нават тым, хто не любіць цыбулю, абавязкова захочацца пакаштаваць якую-небудзь страву з гэтай гародніны. А ў якасці сувеніраў на востраве можна набыць значкі, бірулькі, мяккія цацкі і нават адзенне. І ўсё гэта, вядома, выглядае як цыбуля. Правильно, Вераніка. Ведаеце, хаця я і сказала, што не вельмі люблю цыбулю, але на гэты востраў злетала з задавальненнем. Дзякуй, Кася, за незвычайнае і цікавае падарожжа. Калі ласка. А зараз вяртаемся і глядзім мультфільм. Пра цыбулю? Не, але таксама цікавы. А зараз час развітвацца. Але не сумуйце, наперадзе новы цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе карысна. Паспяхова. І абавязкова весела. Не забудзьцеся расказаць сябрам пра ўсё цікавае, што сёння ўбачылі і пачулі. А лепш запрашайце сяброў да прагляду. А зараз даводзімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не